Вера – найвялікшы дар Усявышняга, які больш, чым што-небудзь у гэтым свеце. Вера робіць чалавека жывым, тады як нявер'е забівае яго. Які ж плён і карысць чалавек атрымлівае ад веры? Кожны разумны чалавек думае прагматычна і хоча ведаць адказ, навошта яму тая ці іншая рэч. І чым больш сведамлення карысці той ці іншай рэчы, тым больш патрэба в ёй і жаданне займець яе. Такім чынам, сёння мы спынімся на двух дабротах, якія дасягаюцца чалавекам шляхам веры. Першае – бяспека. Як бы проста гэта не гучала, але менавіта так. Чалавек, які верыць у тое, што ў яго ёсць усімагутны заступнік і абаронца, будзе адчуваць сябе в бяспецы ад скажонасцяў гэтага свету. Такі чалавек ведае, што Бог заўсёды клапаціцца аб ім і не дасць яму загінуць. Вернік мае добрае меркаванне аб сваім Господзе і таму спакойны адносна таго, што спасцігае яго ў гэтым жыцці. Ён спадзяецца на Бога, давярае яму і спадзяецца на яго, і тады ягонае сэрца спакойна і влагоджана. Вернік спакойны в гэтым свеце, ведаючы аб клопаце Всявышняга, аб ім, і спакойны адносна апошняга жыцця. Бо вернікам, адзінабожнікам, тым, хто падпарадкоўваўся Аллаху і яго пасланцу, падрыхтованыя райскія сады, у якіх яны будуць стрываць вечна. Другім велізарным плёнам веры ёсць пачуццё надзеі, якое набывае вернік. Вернік спадзяецца на ласку Аллаха. Вернік спадзяецца, што Усявышні Гасподзь даруе яго памылкі і грахі і прыме яго пакаянне. Таксама ён спадзяецца, што Бог прыме яго праведныя дзеі і аддасць за іх ад 1 до 700 раз. У гэтым свеце мусульманін мае надзею, што Гасподзь будзе кіраваць ім, накіроўваць да добрага і адварачваць ад дрэннага, а ў вечным свеце даруе, памілуе і ўвядзе в сваю ласку. Немалаважна тое, што вера в замагільнае жыццё дае чалавеку велізарную надзею на тое, што будзе працяг жыцця, будзе ўваскрашэнне і само існаванне будзе нашмат дасканалей, калі чалавек патрапіць у рай. Чалавек знаходзіць сэнс жыцця і ўсведамленне сваёй вечнасці. Таксама вера дае чалавеку надзею на справядлівы суд, які Усявышні вырабіць над усімі людзьмі, каб атрымаў адплату беззаконнік за сваё беззаконне і праведнік за сваю праведнасць. Зыходзячы з усяго вышэйпаказанага, кожны ўладальнік розуму аддасць перавагу бяспецы і надзеі, турботе, страху, роспачы і безвысходнасці. Subhanallah, alhamdulillah.